Прывітанне. Сёння мы пагаворым пра творчасць Францішка Багушевіча, аднаго з тых, каго называюць бацькамі-заснавальнікамі сучаснай беларускай літаратуры. І паспрабуем разабрацца, як праз, здавалася б, такія простыя вобразы, як дудка ці хмаркі, паэт змог сказаць нешта неверагодна глыбокае. Не толькі пра свой асабісты боль, але і пра ролю мастацтва ўвогуле. І вось галоўнае пытанне, якое будзе на свесці. Як так атрымліваецца, што звычайны народны інструмент у руках паэта раптам ператвараецца ў магутны голас? Голас, які можа выказаць і пакуты, і надзеі, і ўвесь незломны дух народа. Гэта, па сутнасці, гісторыя пра тое, як музыка смутку стала сімвалам барацьбы. Дык вось, каб зразумець Багушевіча, трэба пачаць з самага пачатку, з першага верша ў яго знакамітым зборніку «Дудка беларуская». Верш называецца «Мая дудка». І гэта не проста нейкі ўступ, не, гэта сапраўдны маніфест, яго творчае і грамадзянскае крэда. Менавіта тут ён па сутнасці вызначае сваю місію. І тут адразу трэба ўхапіць адзін вельмі важны момант. Увесь верш – гэта размова. Маналог, звернуты да дудкі. Але ж дудка тут – гэта не проста музычны інструмент. Гэта алегорія. Дудка – гэта сама паэзія, ягоны голас, адзіны спосаб гаварыць са светам. Таму все, што ён кажа сваёй дудцы, ён насамрэч кажа сваёй уласнай творчасці, вызначаючы яе шлях. І з чаго ж ён пачынае? Ну, як і любы творца, спачатку ён хоча несці радасць. Ён просіць сваю парэзію дудку «грай весела», так, каб усе ў кола, узяўшыся ў докі, ды пайшлі ў скокі. Гэта ж такое натуральнае жаданне ствараць мастацтва, якое натхняе, дае надзею. Або, як ён кажа, долю дай, зрабі жыццё людзей хоць крышачку лепшым, шчаслівейшым. Але, ведаеце, гэты радасны настрой вельмі хутка разбіваецца аб рэальнасць. Паэт азіраецца вакол і разумее, няма прычын для весялосці. І тады гучаць гэтыя горкія словы. 40 гадоў б'юся, ніяк не звернуся, ніяк не натраплю вадзіцы хоць каплю. І гэтыя 40 гадоў – гэта ж не проста ўзрост. Гэта амаль біблейская адсылка да блуканняў па пустыні, сімвал доўгага, знясіліваючага і, на жаль, беспаспяховага пошуку. Пошуку той самай вадзіцы, крыніцы волі, справядлівасці. І вось тут адбываецца пералом. Ключавы момант, які вызначае ўсю сутнасць паэзіі Багушевіча. Ён прымае свядомае і вельмі цяжкае рашэнне. Ён адмаўляецца ад вясёлай дудкі, ад мастацтва дзеля забавы. Замест яе, кажа ён, я зраблю новую, з зусім іншага матэрыялу, з іншым голасам. Яго новая паэзія будзе народжаная ад жалю, ад смутку. І задача яе не весяліць, а плакаць над народу долей. Гэта свядомы выбар – стаць голасам балючай праўды. Каб зразумець, насколькі радыкальным, проста рэвалюцыйным быў гэты крок для таго часу, давайце параўнаем дудку Багушевіча з дудой яго папярэдніка, Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча. Гэта не проста розныя словы, гэта две розныя эпохі, две розныя філасофіі мастацтва. Так, а цяпер давайце паглядзім уважліва. З аднаго боку у нас Дуда Марцінкевіча. Яе голас такі спакойны, разважлівы, яна звяртаецца да адукаванай шляхты. Марцінкевіч, сам шляхціц, нібыта кажа: «Пановы, будьце дабрэйшымі, палюбіце гэтых братоў меншых, сялян». Для часоў прыгону гэта было прагрэсіўна. Але дудка Багушевіча, гэта зусім іншая гісторыя. Па-перша, гаворыць уже не шляхціц, а сам селянін, мяняецца пункт гледжання. А па-другое, яна не проста грае, а галосіць. Ведаеце, гэта як плачуць, прачытаюць над нябожчыкам. Яе голас – гэта не просьба да паном, гэта голас народнага гора. І вось гэта і ёсць галоўная мэта. Увесь вобраз дудкі, які вынесены ў назву зборніка, кажа нам пра адно. Задача мастацтва – служыць простому працоўнаму чалавеку. Паэзія, паводле Багушевіча, гэта не забаўка для выбраных. Гэта голас прыгнечаных, гэта інструмент у барацьбе за іх правы. Добра, з дудкай, здаецца, разабраліся. Цяпер паройдзем да іншага знакавага верша – «Хмаркі». Тут Багушевіч зноў выкарыстоўвае свой любімы прыём – алегорію, але раскрывае яе яшчэ глыбей, на няколькіх узроўнях. Давайце паспрабуем разгадаць, што ж там схавана за вобразам звычайных хмарак. Так, перш чым мы пойдзем далей, давайте хутенька вспомнім, што такое алегорія. Калі зусім проста, гэта іншасказ.
Калі мы кажам леса, а маем на ўвазе хітрасць. Всё проста, так? Ось Богушевіч був сапраўдным майстрам такіх вось вобразаў загадак, і хмаркі выдатны таму прыклад. Калі проста прачытаць гэты верш, што мы бачым? Ну, прыгожы малюнак прыроды, пейзажная замалёўка, паэт апісвае, як хмаркі плывуць па небе, лірычна, прыгожа, але няўжо у Богушевіча паэта болю і барацьбы можа быць всё так проста? Канечне, не. І сапраўды за гэтай прыхожай карцінкай хаваецца першы сацыяльны сэнс. Хмаркі, якія ветер гоніць па небе, гэта ж алегорыя чалавека, пазбаўлёнага дому, радзімы, чалавека-вандроўніка, бездарожанькі і без прытулачку. Гэты вобраз, дарэчы, быў вельмі блізкі самому Богушевічу, якому пасля паўстання 1863 года давялося доўга хавацца і жыць далёка ад бацькаўшчыны. Але і гэта яшчэ не ўсё. У вершы хмаркі ёсць і трэці, самы глыбокі пласт, філасофскі. І ключ да яго, як у добрым дэтэктыве, схованы ў самых апошніх радках. Радках, якія пераварачваюць усё з ног на галаву і надаюць вершу зусім новае, вечнае гучанне. Проста услухайцеся ў гэты парадокс. Уміраючы жыццё носіце, усяму жыццё сабе толькі крэс. Слова «крэс» тут азначае канец, смерць. Як гэта магчыва, паміраючы несці жыццё? У чым сэнс такога існавання, якое заканчваецца знікненнем? Давайце разбірацца. Насамрэч, усё адначасова і проста, і неверагодна глыбока. Вось глядзіце, хмаркі знікаюць, паміраюць, калі праліваюцца на зямлю дажджом. Але гэты дождж, гэтая смерць хмарак дае жыццё усяму на зямлі, нівам, каб рос хлеб, дрэвам, каб давалі цень. Гэта вечны закон прыроды, як тое зярнятка, якое павінна памерці ў зямлі, каб даць жыццё новаму коласу. І вось тут мы падходзім да галоўнай філасофскай выснавы Богушевіча. Сапраўдны сэнс і найвышшая моц жыцця якраз у гэтым вечным кругазвароце. У свядомай самаахвяры дзеля працягу жыцця іншых. Жыццю нараджаецца са смерці, і ў гэтым служэнні іншым і ёсць найвышшы сэнс. А цяпер давайце звяжам усё разам. Глядзіце, як усё прыгожа сходзіцца. Дудка, якая свядома выбірае шлях пакут і плачу, і хмаркі, якія паміраюць, каб даць жыццё. Гэта ж две часткі адной вялікай ідэі. Атрымліваецца, што місія паэта, паводле Богушевіча, гэта і ёсць такая свядомая ахвяра. Творца павінен узяць на сябе ўвесь боль народа, пакутаваць разам з ім. І праз гэтыя пакуты, праз сваю песню «Плач», ён дае народу голас, абуджае яго, а значыць, дорыць надзею на будучыню. І ў завяршэнне пытанне, якое застаецца актуальным заўсёды. Творчасць Богушевіча ставіць перад намі гэтую вечную дылему. Ці павінна мастацтва быць проста люстэркам, якое паказвае рэчаіснасць, нават самую змрочную? Ці яго задача быць інструментам, які актыўна гэтую рэальнасць змяняе? Францішак Богушевіч сваёй творчасцю даў адназначны адказ. А якім будзе наш?